Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Як звычайна, нас можна глядзець і слухаць праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube і ў Твітары. Стаўленне кіраўніка краіны да рэформаў даўно вядомае. Ён іх, мякка кажучы, не ўхваляе. Ну, а фраза «я вас за цывілізаваным светам не павяду» і ўвогуле стала мемам. Але незалежныя эканамісты перакананыя. Беларускай эканоміцы і так даўно былі патрэбныя рэформы, а у выніку каранавірусу, які закрануў увесь свет і ўсю сусветную эканоміку, гэтыя рэформы ну просто жыццёва неабходныя. Што нас чакае? Вяртанне да планавай эканомікі ці ўсё ж такі рашэнне праводзіць нейкія рэформы? Ці здолее Лукашенко захаваць хаця б існуючы ўзровень дабрабыту і ўзроўню жыцця беларусаў? Пра гэта і шмат што іншае мы сёння пагаворым з маім госцем у студыі, а гэта эканаміст, кіраўнік навукова-даследчага цэнтра Мізеса, экс-кандыдат у прэзідэнты Ярослав Романчук. Добрый дзень, Ярослав. Прывітанне, Зміцер, прывітанне, сябры. Безумоўна, эканоміка нумар адзін, але вось, на жаль, у прэзідэнцкай кампаніі ж вельмі мала кажуць пра эканоміку. Ну, толькі таму, што вось крыху падкарэктую табе, у нас няма спробаў вярнуцца да дзяржплана. У нас ніколі не было планаў нават выйсці з дзяржплана, тому што тое сёння мы бачым, гэта безумоўна крызіс, гэта гніенне таго самага дзяржплана, які Лукашенко выбраў у 1994 годзе, і па сутнасці сістэма не мянялася. І тое, што сёння мы бачым, і даўгавую пулапку, і крызіс гандлю, і крызіс неплацяжоў, і нават калі ўжо прэм'ер-міністр зазначае, што трэба нешта рабіць з дзяржаўным сектарам, які дрэнна кіруецца і генеруе толькі даўгі і неплацяжы, ну, безумоўна, гэта тое, што і в 94 годзе, калі Лукашенко першы раз абраўся, ну, гэта тыя аргументы, якія ён казаў супраць Кебіча. І вось, і на жаль, сёння ідзе такая падман вось сітуацыі, інтэрпрэтацыі гісторыі, калі кажуцца, ну, вось, глядзіце, там, галодныя годы былі, там, босыя хадзілі, ўсё про... Ну, гэта не так, ніхто там галодны не хадзіў і босыя. Я памятаю, Мінск заўжды, Беларусь была краінай... У лапцях хадзіў. Так, краінай, ну, лапці, можа, былі такія фальклорныя, такія прыватныя. Завода Луч. Так, завода Луч. Але зноў, чаму гэта адбылося? Адбылося таму, што менавіта на пачатку 90-х і Кебіч, і потым Лукашенко абралі дзяржплан у якасці мадэлі развіцця. І менавіта гэта мадэль сёння церпіць крызіс, таму што зноў чалавек, які не мае нічога сказаць у якасці дасягненняў сваёй палітыкі, зноў звяртаецца да гісторыі, звяртаецца да 90-х гадоў. Значыць, я тут з ім магу не пагадзіцца, што ён кажа, мы згубілі моладзь. Згубілі, таму што ён не апелюе да них, ён апелюе да тых людзей, якія яшчэ памятаюць менавіта гэтыя торбы, дэфіцыты савецкіх часоў, гэтую разруху постсавецкую, а яна была таму, што і Кебіч, і Лукашенко не зразумелі, да сёй пары не разумеюць, як працуе эканоміка, што такое рынок. І тое, што палякі, чэхі, славакі зрабілі за год, за два, стабілізуючы вось гэты постсавецкі, постсацыялістычны развал, мы зацягнулі на 6-8 гадоў. І менавіта таму Беларусь так шмат страціла. Таму у нас нават да 2000 годзе быў такі лозунг, памятаеш, там $100 зараз заробак павінен быць. Вось мы з той пары топчемся на месцы, і в 2010 годзе ВУП нашай краіны быў большы, чым ВУП 2020 года. І вось на гэтае пытанне трэба было бы адказаць Лукашэнцы, а не зноў маляваць нейкія там ружовыя такія пляны на тое, што будзе в 2025 годзе. І калі мы чытаем сёння, вось я бачыў праект праграмы да 2025 года, яшчэ 6-я пяцігодка, і бачу, што ВУП павінен быць $100 мільярдаў. Ну, гэта просто здзек над эканомікай, над здравым смыслам, над тым, што адбываецца, што ёсць у нас. Гэта, ну, калі толькі адзіны варыянт, калі Гонконг прыедзе да нас з сваімі грашыма, я думаю, тады мы ВУП $100 мільярдаў будзем мець у 2023 годзе, калі зноў гэта адбудзецца ў 2021-2022 годзе.
Вярнуся да вот гэтай тэзы про калі ж галасавалі ў 94-м годзе, хай будзе Лукашенко абы не Кебіч. Так. Атрымліваецца з эканамічнага пункту гледжання, не будзем браць там палітычны ці геапалітычны, з эканамічнага пункту гледжання мы змянілі Кебіча у гадах на Кебіча маладога. Кебіча маладога яшчэ больш агрэсыўнага, таму што Кебіч не разумеў, што такое рынок, ён нічога не будаваў. Гэта просто быў такі постсацыялістычны хаос, калі быў то як вось такое кліше ёсць failed state. Гэта правальная дзяржава, якая не выконвала сацыяльных абавязкаў, не выконвала абавязкаў у постаці там плацяжоў, не бараніла права ўласнасці, не бараніла правоў выканання кантрактаў. Гэта было тое, што трэба было змяніць. Як рабіць? Зноў Лукашенко кажа, мы не ведалі і вось да той пары не ведаем. Слухайце, трэба проста чытаць больш ездзіць, больш размаўляць з экспертамі. Быў напрацаваны шмат досведу ва ўсім свеце. Зноў, калі бы гэта першая была, Беларусь была апошняя краіна, якая прайшла шлях вот гэтай постсавецкай трансфармацыі. Ужо быў досвед і Польшчы, быў досвед Словаччыны, Чэхіі, Славеніі, якія паказалі, што можна вельмі добра ўсё рабіць на працягу года-двух. Але што, мы зноў уключылі дзяржгаршовы друкальны станок, у нас інфляцыя, Беларусь уходзіць топ-10 краінаў свету з найгоршым паказчыкам па інфляцыі. Менавіта таму, што Савецкі Саюз друкаваў грошы, потым Беларусь друкавала грошы, Расія друкавала грошы. І нам здалося, вот быццам сёння зноў такі дыскурс ідзе, калі Лукашенко альбо з адміністрацыі прэзідэнта хацелі б прымусіць яго да таго, каб зноў фінансаваць дзяржаўныя інвестыцыйныя праекты 6-й пяцігодкі праз друкарскі грашовы станок. Зноў, у нас быў Кебіч стары, зрабіўся Кебіч малады ў постаці Лукашенка. У нас быў Пракаповіч стары, сёння Бельскі з'явіўся ў постаці маладога Пракаповіча. І гэта зноў тая ж самая канва калія, якая прывядзе толькі да галечы. Але зноў, няма сёння энергетычнага гранту з Расіі. Добрае пытанне. Расія там праўдамі, неправдамі зрабіла рэзервы ў посты там паўтрыльёна даляраў. Так? У нас таксама быў шалёны энергетычны грант, можна было бы зрабіць кармушку, не кармушку, такую, как бы кажу, сейф, у якім могло бы быць там 100 мільярдаў даляраў. Где гэтыя грошы? Гэтыя грошы былі выкарыстаны на дзяржаўныя, інвестыцыйныя, інавацыйныя прадпрыемствы, праекты, якія павінны былі запрацаваць жа. І нічога не працуе, таму што зноў бачым падзенне прамысловай вытворчасці, мы бачым фінансы прамысловасці, будаўніцтва, якія просто жахавыя. Вось глядзім, Белстат нам кажа, у гэтым годзе мы ўвялі больш жытла на там 3,5%. Глядзім на фінансавыя паказчыкі будаўнічных арганізацыяў, даўгі павялічылася там у 10 разоў. Навошта гэта жытло будаваць нешта, калі вы не зарабляеце грошы, вы просто пагружаеце сябе і эканоміку ўсю у прорву просто. Ярослав, а вот ёсць тлумачэнне таму, вот я гляжу, мы мадэрнізавалі, скажем, дрэваапрацоўку, уклалі мільёны долараў туды. Мільярды, 4 мільярды даляраў уложылі ў праекты, якія ніколі не акупяцца. А больш таго, мы мадэрнізавалі, я яшчэ раз працягну, там цукровыя заводы, гэтыя цэментныя заводы, і ўсё не працуе. Гэта што, вот нейкі лёс такі, ведаеце, як в той песні, вот можа ў панядзелак іх мама радзіла, што вот што не робяць, не ідуць дзела. Гэта тэарэтычны хіб, гэта памылка, якая зноў з'яўляецца наступствам той дрэннай эканамічнай тэорыі, якую выкарыстоўвае Лукашенко і яго урады. Таму гэта не то, што там Мясніковіч дрэнна, альбо Кабякоў, альбо Галоўченка, гэта тое, у гэтай тэарэтычнай матрыцы ніхто не можа працаваць інакш. Таму што тое, што рабілі так званыя точкі, кропкі ўзроста, там 95-6 год, там экспорт, прадавольстве, будаўніцтва, гэта тое, што прадугледжвае такую мадэль паводзін. Забіраць грошы у тых, якія добра працуюць, каналізаваць і канцэнтраваць у тыя праекты, якія павінны даць добрую аддачу. Напрыклад, у сярэднім эканоміка зарабляе там рэнтабельнасць там 3-4%, а мы зробім 25-30, гэта будзе нашим цягніком у будучыню. Гэта мадэль, якая дзясяткі
эканомік свету. І у Амерыцы, і ў Азіі, у Афрыцы былі гэта мадэль development economics, эканоміку развіцця, якая сёння, или сёння ўжо нават на працягу апошніх 50 гадоў 20-го стагоддзя показала, што яна не працуе, таму што гэта тая эканоміка, як тая мадэль, якая увагнала ў галечу десяткі краінаў свету. Та же самая Аргентина, та же самая Мексика. Я уже не буду казать про разные краины Африки, потому что приходят технократы з МВФ, Сусветнага банку, Организации Объединенных Наций, кажут, вось вам 10 миллиардов долларов, уложите в гэты проект, и все будет добро. Так гэта не працуе, таму што гэтыя людзі не працуюць над рынкамі, не працуюць над матывацыяй, не працуюць над мадэрнізацыяй, над тым, што з гэтымі таварамі потым рабіць. І што толку, што мы ўлажылі, напрыклад, вось вельмі яскравы прыклад, нават не дзераваапрацоўка, а НПЗ, нафтаперапрацоўка, Мозыр, Новополацк. Што мы бачым, калі зноў кажуць нам геніяльныя менеджеры дзяржаўнага сектару, ну чаму яны тады, ўлажыўшы 2 мільярда долларов кожны перапрацоўчы камбінат, загналі ўсю гэту галіну под плінтус, і 60% выручкі ідзе на аплату крэдытаў. Гэта што такое? Гэта што за бандытызм банкаў, зноў дзяржаўных банкаў? Гэта не парушэнне закона, гэта тая мадэль, якая вынікае з той заканадаўчай базы, якая ў нас сёння ёсць. Так што хіб гэта тэарэтычная памылка, якую не хоча прызнаць улада. Хіб гэта адсутнасць балансу інтарэсаў. У нас няма дзяржаўнага кіравання, няма надзору такого цывілізаванага. Нам няма сістэму карпаратыўнага кіравання, які бы незалежны дырэктар, калі бы там быў прызначаны на гэтае прадпрыемства, ён бы прынамсі мог бы сказаць: ну людзі, глядзіце, ну гэта ж не спрацуе. Як, напрыклад, можна добра ставіцца да дзяржаўнага кіравання у, напрыклад, Светлагорскі ЦКК, як калі было шмат паседжанняў, бізнес-план пісалі, кітайцы грошы давалі, 900 там амаль мільярд долларов асвоілі, а цяпер урад шукае інвестара яшчэ, каб либо даў 150 мільёнаў долларов на тое, каб гэты праект запрацаваў. Ён павінен быў працаваць з 2015 года. І вось таких долгостроек, калі, напрыклад, Лукашенко кажа пра там наше дасягненне ў ахове здароўя ў гомельскай бальніцы, якая павінна была запрацаваць 11 гадоў, то их долгострой збудавалі под тое, каб Лукашенко приехаў, казаў пра дасягненні аховы здароўя ў Беларусі. Слухайце, ну вот я не ведаю, ці ён разумее, у якую смешнае становішча ён сам себе ставіць. І зноў, і вельмі агрэсыўна, амаль у кожнай прамове мы будем выкарыстоўваць лепшы досвед савецкага інвеставання. Гэта што за досвед такі? Гэта зрабіць зноў мёртвыя гарада, тупіковыя праекты. Калі, я кажу, мы вот в гэтым амертвілі гэты капітал недзе 80-100 мільярдаў долларов за апошнія 20 там гадоў. І калі б, напрыклад, Лукашенко ў 2008 годзе, калі Беларусь была на топе свайго развіцця, там мы раслі там 8-10% у год, сказаў: добра, вось мы пачынаем прыватызацыю, раздаваць там беларусам, малому сярэдняму бізнесу актывы, мы пачынаем інтэгравацца у ланцужкі глобальных рэгіянальных генерацыі вартасці, тады гэта было бы супер. Але сёння доля накопленых прамых іностранных інвестыцый у Беларусі в сусвеце 0,04. Наш ВУП Беларусі, які быў 20 гадоў, 25 гадоў, 0,07%, так і астаўся. Гэта значыцца, што свет просто за сваімі тэхналогіямі, прадуктамі, праектамі ідзе вось наперад, так? Нават з каранавірусам альбо без няго. А мы сядзім у гэтым на сваім балотцы, радуемся таму, што у нас нейкія там прадпрыемствы яшчэ, цеха, там будаўніцтва ідзе. Вопрос, навошта? І калі вось Лукашенко кажа, што ён згубіў моладзь, гэта не толькі ён згубіў моладзь палітычна альбо ідэалагічна, ён згубіў моладзь як капітал людскі, як крыніца таленту, як крыніца тых ідэаў, якія маглі бы выкарыстоўвацца ў нашай прамысловасці, ў нашым сектары паслугаў. Таму што не адзін МПВТ жыве Беларусь, жыве іншымі галінамі прамысловасці, гандлю, паслугаў, але моладзі там альбо тыя людзі, якія прыспасабленцы, ачкавцірацелі, гэта не залежыць ад
ўзросту, альбо тыя людзі, якія просто чакаюць, калі нахапаюць мільён, а потым з'едзе за граніцу і там будзе казаць, што ён за незалежную добрую пекную такую Беларусь. Ярослав, от ўсё так дрэнна і негатыўна. Ігор Канаш пытаецца, но IT-краіна гэта міф ці кропка роста для Беларусі? Не, безумоўна, але зноў гэта тое, што мы казалі, трэба зрабіць для ўсіх. Нізкія падаткі, это не толькі для ПВТ, для кітайска-беларускага прамысловага парку, для арабскіх інвестараў і для кропкавых інвестараў Беларусі, якія там маюць магчымасць зайсці праз адміністрацыю прэзідэнта альбо праз сілавых структураў да Лукашэнкі. Трэба сістэмная падаткавая рэформа, радыкальна інакш паглядзець на тое, што адбываецца сёння ў свеце, і адаптавацца, таму што унікальнасць Беларусі такая, што яна краіна, якая можа быць разглядацца іншымі карпорацыямі, краінамі, як тая краіна, якая можа быць уключана пасля, акрамя Китая, таму што Китай цяпер губляе гэтую пазіцыю у ланцужкі даданай вартасці на аснове тэхналогій 4-й прамысловай рэвалюцыі. І гэта не тое, што там мы будем, ось у нас наша рабочая сила таннейшая, чым за китайскую. У нас люди адукаваныя, у нас дысцыплінаваныя. Чаму не выкарыстоўваць гэтыя наши прыродныя вось якасці для таго, каб размаўляць з інвестарамі свайго свету. Сёння, калі недзе там 30 трыльёнаў даляраў гуляюць па свету, шукаюць, што куды прыткнуцца, так? І яны будуць прытыкацца туды, дзе ёсць добрая грашова-валютная палітыка, дзе ёсць прывабныя падаткі, дзе ёсць добры капітал, дзе няма там вайны, канфліктаў. І Беларусь ўсё гэта можа сёння прадставіць, падаць людзям, але для гэтага не павінна быць Белтрансгазу, цап-царап, не павінна быць сітуацыя, калі прыватнага бізнесу просто забіраюць людзей, садзяць у турму, таму што падазраюць у нечым іх. Такое практыка гэта тое, што адштурхоўвае Беларусі ад грашоў, ад фінансаў, ад тэхналогіяў, ад чалавечага капіталу. І зноў моладзь гэта тыя людзі, якія добра лепш ведаюць, чым чырвоныя дырэктары, дзе можна сёння зарабіць грошаў. І не зарабіць там 2-3% пры дапамозе падаткавых і іншых ільгот і прэферэнцыяў, субсідыяў, а за кошт інтэграцыі ў сусветную эканоміку. І зноў, гэта тое, што, ну вось, нават на постаці там турызм, так, і Лукашенко кажа, вось у нас турызм. Ну так, турызм гэта не тое, што ляжыць там, вось, можа само па сабе. Турызм гэта кропкі, гэта транспарт, гэта там ежа, гэта рэстараны, кафе, гэта там магчымасць там быць без віз, магчымасць просто інвеставаць у гэта ўсё. А калі, напрыклад, той ж сектор рэстаранаў, рэстаўрацыі, кафе кажа, дайце нам некія льготы, таму што на 70% прадпрыемстваў стратныя і мы можам не выжыць, а даюць грошы тым прадпрыемствам, якія, ну, ўжо 25 гэтыя грошы атрымліваюць, вось, уключаюць маё каханае БПХО, баранавічскае хлапчата-бумажнае аб'яднанне, якое 25 год сасед з бюджэту ад падаткаплацельшчыкаў грошы, я не разумею, чаму вось няма канцэпцыі. Далі грошы ў Августовскі канал, далі грошы у там Белаве, далі грошы, зрабілі добрыя рэчы ў постаці там без візу на 30 дзён. Зрабіце крокі паслядоўна, каб можна ў гэтым накірунку было развівацца. Турызм будзе карміць. У нас wellness турызм можа быць у постаці там, не знаю, медыцынскіх паслугаў, спа, ўсё гэтага можа выкарыстоўвацца. Але што мы бачым у рэчаіснасці? Мы бачым радыкальна іншы падыход да ліцэнзавання. Калі, па сутнасці, беларускія ўлады ліцэнзуюць вось выкарыстанне паветра, якое, па сутнасці, яшчэ мае менш там гэтых складнікаў, чым паветра на Балтыйскім моры. І зноў бізнесу не чуюць. Бізнес кажа, ну, людзі, што вы робіце? Навошта вы ж губіце тыя мільярды даляраў, якія могуць прыйсці ў краіну з турыстамі, з інвестарамі, з тэхналогіямі. Але чыноўнікі, як шлагбаумы, маюць сваю логіку. Ну вот фактычна гэта не цалкам, але частка значная адказу на пытанне, які задае Віктор Обух, прапановы на сёння. Вот ўсё, што прапанавана. Але я да вас як
все ж таки чалавека, які ў палітыцы таксама добра разбіраецца. Андрей Казанович пытаецца пасля выступу у расійскай дзярждуме Мішусціна пра згоду нібыта па дарожных мапах. Вашы меркаванні будучае вось у гэтым накірунку? Лукашенко заганяе себе ў вельмі бяспечную пулапку, тому что 7 мільярдаў долараў гэта знешні доўг перед Россией. Тое, что вот недавно один юрыст вельмі добра напісаў, чаму Газпром так лояльна ставіцца да Белгазпромбанку. Тому что калі гэта будзе справа на ўзроўні міжнародных судоў, то тады страты Беларусі вось у дачыненні да гэтай справы могуць нават апынуцца на ўзроўні 13% ВУПу. Да гэтага БелАЭС, да гэтага вось энергетычныя справы, да гэтага крэдытавання, да гэтага доступ на рынкі прадавольствия. Я баюся, што пасля 9 жніўня ціск на Беларусь будзе значна большы, і Лукашенко будзе загнаны са сваёй там дзяржпланам, сваёй палітыкай у сітуацыі, калі з усіх дрэнных для яго варыянтаў ён выберэ падпісанне гэтых картаў. І он потом будзе старацца не выконваць іх, як гэта рабіў я неаднакратна, вось шмат разоў, але зноў сёння замест таго, каб зрабіць гэтую самую дыверсіфікацыю і выкарыстоўваць крызіс у расійскай эканомікі, я таксама нагадаю, яна за апошнія 10 гадоў нічога не падрасла, і гэта крызіс, які адзначваюць расійскія эканамісты, найбольшы пасля другой сусветнай вайны у расійскай эканомікі. І нам, каб вучыцца на гэтым вопыце, а не рабіць нейкую інтэграцыю пад матрыцу, якая прапанавана Мішусціным і крэмлёўскімі гэтымі тэхнакратамі і палітыкамі. Таму гэта зноў для таго, каб гэтага не дапусціць, трэба кансалідацыю, трэба дыялог. А то, што мы бачым сёння ў межах прэзідэнцкай кампаніі, гэта антыдыялог, гэта антыбеларуская паводзіна беларускага ўраду і Лукашэнкі. І гэта потому, што я не бачу, як можна Расія можна падаць у суд і выйграць справу. Потому что ўсё, закон будзе на старане, на баку Газпрома, альбо чаму Беларусь не плаціць за газ там майже 300 мільёнаў? Тому что беларускі ўрад, а гэта мы уже праходзілі, інтэрпрэтуе дамоўленасці на газ, тое, што ён справядліва можа не плаціць, а плаціць па нізкай цане. Што за справядлівасць такая? Калі вы бачыце дамову, і ў дамове чётка напісана цана, з якой вы вось падпісаліся, і якую зноў адобрывала палата прадстаўнікоў, як вы можете не плаціць? Гэта вось такая, альбо гэта прававы нігілізм, так? Альбо гэта такая наіўнасць, якая зноў зацягвае яшчэ глыбей Беларусь у пастку Расіі. Важные слова были про тое, что экономика на сёння, видать, самое важное, ну, безумоўна, важное и іншыя палітычныя, але экономика. И вось да нашай праграмы мы с Ярославам абмяркоўвалі эканамічныя праграмы кандыдатаў у прэзідэнты на сёлетніх выбарах. Так вот, няма, па словах Ярослава, ніводнай годнай эканамічнай праграмы ні ў аднаго з кандыдатаў. Ці сапраўды ўсё ж таки гэта так, ці варта на каго звярнуць увагу, і адпаведна тады вось пытаюцца ў вас, ці плануеце балатавацца на прэзідэнта самі, калі ў нас атрымаецца вярнуць у Беларусь сумленныя канкурэнтныя выборы. Ведаеце, зноў, калі з пункту гледжання палітычнай логікі, калі людзі кажуць эканоміка, потому что сацыялка, месца працы, інвестыцыі, развіццё, пенсіі, гэта ўсё вельмі важна. Але для таго, каб гэта запрацавала, трэба, каб была эканоміка. На мой погляд, я разумею, там, што ёсць шмат тлумачэнняў, штаб кожнага прэзідэнта, кандыдата прэзідэнты павінен быў арыентавацца на эканоміку, таму што гэта суперважна, гэта тое, што прыцягне галасы, гэта тое, што зробіць давер да гэтай каманды. І гэтага, вот, на жаль, няма. Таму што, ведаеце, гэта тры дамы нашы, яны, безумоўна, там вот, апынуліся ў сітуацыі, калі гэта сёння немагчыма. Але зноў, нават на этапе збору подпісаў не было тых эканамістаў,
таго штабу, тых твараў, якія маглі бы стварыць давер да гэтай каманды. Калі, напрыклад, там Вацлав Гавел шоў на выбары, все разумелі, што ён паэт, ён маральны аўтарытэт, але вакол няго былі людзі, якія безумоўна ведалі, як рабіць рэформы. Калі Валенса шоў, ніхто не думаў, што ён будзе як электрык кіраваць эканоміка, але быў Мазавецкі, быў Бальцерович, якія увасаблялі менавіта гэты вось падыход да рэформаў. Тут гэтага няма. То есть такое, ну, безумоўна, гэта вельмі важныя маральныя аспекты, свабода палітвязням, дэмакратыя, свабодныя выбары, гэта абсалютна валідная павестка дня. Але далей што зрабіць эканомікай, таму што ёсць шмат, там 30-40% беларусаў, для якіх змена, як не падыходзіць падыход хто заўгодна акрамя Лукашэнкі. І вось калі мы бачым, я хацеў бы разабрацца з поглядамі тых людзей, якія там ідуць у кандыдаты прэзідэнта. Ну, гэта такі, ведаеш, спосабы некім чынам падправіць крыху быццам стабільную беларускую мадэль. Калі яшчэ Віктор Бабарыка быў на свабодзе, ён казаў, ну, вось 80-90% тых рашэнняў, якія прымае беларускі ўрад, ну, у прынцыпе, яны добрыя. Я быў шакаваны, таму што замест таго, каб казаць на тое, што гэта мадэль, яна давяла нас да крызісу, давяла нас да таго, што Беларусь на узбочшу і тэхналагічных інвестыцыйных працэсаў, і мы апынуліся ў сітуацыі, калі гэта пагроза краіне, пагроза палітычнаму працэсу праекту Рэспубліка Беларусь. Вось я размаўляю там са сваімі сябрамі, калегамі, и они кажут, ну, вы уже столько помылок нарабілі, что самае добрае для беларусаў шмат, якіх будзе просто гэта 31 мапа, якая безумоўна з'яўляецца паразай суверэнітэту нашай краіны. Таму безумоўна трэба рабіць эканоміку. Я ўжо не кажу там пра трох яшчэ кандыдатаў, гэта, ну, як кажуць, набралі лозунгаў з розных сфераў, частка гэтых лозунгаў добрая, напрыклад, прыватызацыя, добра, што Чэрсень аб этом кажа прыватызацыі, гэта ўрэшце рэшт павестка дня, які трэба фарміраваць. Але зноў, акрамя таго, што яны не эканамісты, і гэта добра трэба разумець. Будучы бізнесменам, не значыцца, што ведаеш, як рабіць рэформу. У нас шмат бізнесменаў, якія вакол Лукашэнка, якія думаюць, што ім вельмі добра зарабляецца гэта так, але ніколі в разе не будуць рэфарматарамі. І от мы з сваімі сябрамі, якія мы сочым за выбарамі ўжо там 25 гадоў, мы проста здзіўлены тым адносінай да эканомікі, да эканамічнай палітыкі, эканамічных рэформаў, якія дэманструюць усе кандыдаты ў прэзідэнты. Гэта проста жах. І я не ведаю, чаму гэта вам і кажуць, спадар Ярослаў, дапамагайце ў эканамічнай праграме Светлане Ціхановскай, дапамагайце Беларусі і народу, калі ласка. Слухайце, дапамагаю усім тым, хто просіць, але калі людзі не фарміруюць нават попыт на рэформы, не разумеюць, чаму гэта патрэбна. Ведаеце, ну, это, ну, я вельмі з вялікім шацункам ставлюся да Светланы, таму што яна, ну, гераіня, яна чалавек, які матывуецца адним вельмі шляхетным пачуццём каханнем да свайго мужа, каханнем да сваіх дзяцей, і гэта абсалютна благародная рэч. Таму мне нават у мыслях не было ніколі там крытыкаваць яе за тое, што яе там няма эканамічнай рэформы. Просто ёсць людзі, якія там павінны аб гэтым думаць, вокал, альбо звярнуцца, альбо там напісаць, але зноў, калі ўжо тут да выбараў, да даты выбараў, да даты галасавання, скажем так, засталося крыху часу, мы кажам пра тое, што зноў Лукашенко самае яго слабае месца гэта эканоміка, таму што трэба тут казаць, што ён там страціў там 100 мільярдаў даляраў былі ўложаны не туды. Ёсць пытанні, на якія няма адказу, ніхто не адкажа, нават урад Галоўченка альбо там Калаур, альбо міністр эканомікі. І тут менавіта крыецца гэта маральна-палітычны аспект з аднаго боку, эканамічны з другога. Маральны псіхалагічны аспект існуе, прысутнічае, эканамічнага аспекту няма. Ярослав, не так шмат часу засталося, таму все ж таки вернемся да эканомікі і да будучага, якое нас чакае. Все ж таки, нягледзячы на тое, што по плану 5 на 5 гадоў наперад мы тут павінны ізноў чарговыя мільярды зарабіць, і усім по 500
гарантавана. Тым не менш, все ж таки рэальна чаго чакаць у бліжэйшыя вот пасля выбараў адразу, вот што нам чакаць узлёту эканамічнага? Галоўная дуэль сённяшняга часу гэта дуэль нават не паміж Лукашенко і кандыдатамі прэзідэнта, гэта дуэль паміж Павлом Калаўрам і Валерыем Бельскім. Бельскі гэта памочнік прэзідэнта па эканоміцы, які узначальвае працу над банкаўскім кодэксам, які па сутнасці з'яўляецца маладым Пракаповічам. Яго падыход да эканомікі вельмі просты. Надрукуем грошы, раздамо прадпрыемствам, мы стымулюем іх эканамічны ўзрост і будзе нам шчасце. І прафесійная каманда Нацыянальнага банку, яна супраціўляецца гэтаму. Але зноў Лукашенко не давярае нікому, нават Павлу Владимировичу Калаўру, яго камандзе, таму ён паставіў над працай над банкаўскім кодэксам менавіта чалавека, які з'яўляецца, ну, як кажуць, быў у нас будаўнік во главе Нацыянальнага банку, а цяпер аграрый. Вот аграрны падыход такі. Вось трэба будаваць, трэба там раздаваць, а што будзе інфляцыя, што будзе дэвальвацыя, што будзе разнос вось тых інвестыцыйных праектаў, праграмаў, якія будуць, яго то не тычыцца. І што будзе з майго пункту гледжання? Сёння з усіх варыянтаў дрэнных развіцця сабыцій Лукашенко выбере інфляцыйны дэвальвацыйны падатак на людзей, на бізнес, і будзе у гэтым годзе, а ў 2021 годзе з вялікай верагоднасцю яшчэ большая інфляцыя, дэвальвацыя. І калі я бачу, што курс в 2021 годзе павінны быць 2,4, ну гэта просто здзек над здравым смыслам і тым, што адбываецца ў эканоміцы. А колькі будзе? Я думаю, што трэба арыентавацца на 3+. Вось. Гэта мой такі песімістычны сцэнар. Калі зноў, я не ведаю, якім цудам Нацыянальны банк можа адбіцца ад Бельскага, адбіцца ад аграрнага лобі, ад прамысловага лобі, ад тых людзей, якія бачаць сваю ролю в эканамічнай палітыцы, тым, каб проста больш грошаў дадрукаваць. Таму што, ведаеш, проста глядзім на паказчыкі 1 ліпеня гэтага года да 1 ліпеня 2019 года. Базовая грошовая база плюс 35 амаль. Бачым на паказчыкі валютнай выручкі мінус 22. Гэта ўжо за мягкая грошовая палітыка. Цудаў няма. Людзі будуць забіраць грошы з банкаў, не будзе хапаць грошы для таго, каб абслугоўваць знешні доўг і абавязкі. Мы будзем змяншаць бюджэт прынамсі на 15-20%. Ніякім узросце эканомікі, нават 0 ніколі ў жыцці мы не выйдзем. Тым больш 3,5% ў 2021 годзе гэта мары нейкія там утопіі Галоўчынка і тых людзей, якія ему гэтыя прагнозы раяць. У людзей забяруць недзе 2,5-3 мільярды, у прадпрыемстваў абароткі забяруць 2,5-3 мільярды, 6 мільярдамі хопіць 21 год, і зноў гэта будзе каціцца ўніз. І тут Лукашэнкі будзе прапанова зноў з гэтага Крамля. Кажуць, ну, Александр Григорьевич, у межах гэтай мадэлі цябе на вілы падымуць. Давай до нас 31 мапу, мы дамо грошы, там рэструктурызацыю даўгоў, прадаш нам НПЗ, прадаш нам чыгунку, Беларусьбанк, прадаць праз Сбербанк Грэфу, і ўсё будзе добра. І вось гэта спакуса, якая застаецца ў кіраўніка Беларусі, таму паміж дабрабытам сваёй сям'і, свайго атачэння і будучыняй Беларусі, ён можа зноў, я не ведаю, ці ён так зробіць, выбраць менавіта гэты сцэнар не інтэграцыі ўжо, а паглынення Расіі. І яшчэ одно важна, да, дарэчы, пытаюцца, на ваш погляд, ВВП ў канцы года які будзе? А у далярах будзе недзе 53 мільярды, быў 63,2. Мінус 10 мільярдаў даляраў той, што прагназую ў гэтым годзе. Бюджэт быў 26,3 мільярды даляраў, органаў дзяржаўнага кіравання будзе недзе 20-19-20. Зноў, экспорт мы не атрымаем недзе 8-10 мільярдаў даляраў экспартнай выручкі. Вось тыя паказчыкі мы ў гэтым годзе скончым. Гэта найбольшы крызіс Беларусі з пачатку 90-х гадоў. Трэба асэнсаваць гэта. І зноў не трэба рабіць тых памылак, якія рабіў Кебіч, якія рабіў Лукашенко, будучы прэзідэнтам 94-м годзе, таму што асноўна, калі ён сабраў эканамістаў, кажа, ну што будзем рабіць? Хто ведае, як будаваць рынковую эканоміку? І сядзелі гэтыя прафесары, гэтыя дактары савецкіх яшчэ дзяржаўных навуковых устаноў і казалі, не, мы не ведаем, давайте вернем
вернемся до дзяржплану. Сёння у Беларусі шмат людзей, якія вельмі добра ведаюць, як выкарыстоўваць наш патэнцыял, як будаваць канкурэнтаздольную эканоміку з улікам тых хібаў і памылак, якія зрабіла і Украіна, і Расія, і нават Польшча з Чэхіяй. Вось які досвед у нас ёсць. На заканчэнне ўсё ж таки вось чарговая элегантная перамога. Вось гэты крызіс у эканоміцы, які вы зараз апісалі. Што чакае тых людзей, маладых, там не зусім маладых, актыўных, перш за ўсё, і ў бізнесе, а апошнім часам можа быць дзесьці і ў грамадскім жыцці. Што іх чакае? Я маю на увазе, да якіх рашэнняў іх падштурхоўваюць. Яны скажуць, ну пачакаем наступных выбараў, ці скажуць, збіраю я торбачку і поеду шукаць шчасце. Зміцер, мы гэта бачылі ў 2001, 2006, 2010, 2015 годах. На жаль, беларускі ўрад штурхоўвае, выпіхае з краіны найцаннейшы капітал. Капітал талентаў, мазгоў, рук, гэтай вот крэатыўны клас, які увасабляе моладзь, ён, калі будзе тыкацца, напрыклад, так, туды тыкнецца, яго туды не бяруць. Як, напрыклад, больш палову вакансій сёння ў эканоміцы гэта зарплата менш 500 рублёў нават, не $500, 500 рублёў. І што, думаеш, а на захадзе сёння, ў Польшчы, у Нямецчыны, Еўропа старэе, для Еўропы патрэбны кадры. У адной Нямецчыне бракуе там 2,5 мільёны праграмістаў людзей, якія могуць працаваць. І гэта людзі з добрай адукацыяй, з ведамі мовы, якія могуць пачынаць з нуля, з'едуць. І найгоршае, што наступства гэтых выбараў нават будзе не тое, што там будзе зноў элегантная, як кажуць, пабеда, а тое, што мы згубім мільярды, десяткі мільярдаў даляраў той патэнцыйнай выгады, якая мала бы атрымаць наша краіна, калі б не выганяла, не штурхоўвала моладзь. І вось гэта з'едуць, таму што у Польшы, у розных краінах стыпендыі на навучанне, гранты на адкрыццё новых месц працы, інтэграцыя поўную еўрапейскую эканоміку. Мы ж там не ісламісты, тэрарысты, якія могуць там культурна адрознівацца ад еўрапейскіх краінаў. Мы як они. Вот 5 гадоў беларуса у Нямецчыне не пазнаеш яго ад немца, альбо ад паляка, альбо ад француза. Вось што нас чакае. І калі зноў мы яшчэ адзін такі палітычны цыкл, і мы будзем казаць, што ў 2025 годзе насельніцтва Беларусі складае 8 мільёнаў, з якіх больш за 3 мільёна пенсіянера. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць. Шмат пытанняў. Ярослаў паглядзіць потым гэтыя пытанні, пажадае, адкажа, а можа артыкул напіша адпаведны ці допіс у Фейсбуку. Адно толькі магу сказаць, ваш адказ на прапанову дапамагчы эканамічнымі парадамі Святлане Ціхановскай. Вам пішуць, самому прапаноўваць трэба дапамогу, а не чакаць, пакуль папросяць. Ярослаў Романчук, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і е прамовы. Слухайте і глядзіце нас.